Моя творчасць непарыўна звязана з Магілёўскім дзяржаўным універсітэтам імя Аркадзя Куляшова. Універсітэт – гэта адметны лад жыцця. Немагчыма не быць творцам у атачэнні мудрых навукоўцаў, выкладчыкаў, якія прагнуць пазнання маладых людзей. Творчасць – асноўнатворны прынцып універсітэцкага жыцця. Менавіта тут, у творчым аб'яднанні натхнення, адбылося маё станаўленне як мастака. З'явіліся першыя публікацыі вершаў на рускай і беларускай мовах, першыя сустрэчы з чытачамі, адчувалася сяброўская падтрымка і прынцыповая крытыка твораў. Адметнай падзеяй у маім жыцці стала ўступленне ў Саюз пісьменнікаў Беларусі ў 2018 годзе. Новае кола сяброў, калег, паплечнікаў, творцаў. Новы ўзровень магчымасці праявіць сябе і новы ўзровень адказнасці за сваё слова. Ружавым світанкам, над соннай ракою, дзе бераг накрыўся туманам сівым, я слова пачуў, і не стала спакою у гарачым, даверлівым сэрцы маім. У сваіх творах я шукаю гуманістычны сэнс. Як чалавеку знайсці сваё месца ў гэтым свеце? Як складаюцца яго адносіны з іншымі людзьмі? Як кожны з нас успрымае навакольны свет? Адной з актуальных тэм я лічу тэму айчыны і патрыятычнае выхаванне моладзі. Чаму малая радзіма займае такое вялікае месца ў сэрцах людзей? Дзе ж у свеце сустрэць прыгажэй і мілей, у вянку з васількоў і суніц, у прасторы якім сонца зяе святлей ад натхняльна пявучых крыніц. Сённяшні час не столькі паэтычны, сколькі прагматычны. Кажуць, што паэту часта даводзіцца цярпець кпіны, што паэты самотныя і безабаронныя. Нездарма адзін філосаф адносна паэзіі выказаўся так: гэта самая чорная праца і самая светлая справа. Таму я лічу, што для пісьменніка важна не толькі ствараць, друкаваць свае творы, але і пачуць, знайсці зваротную сувязь з чытачом. Для мяне вельмі важныя творчыя сустрэчы, удзел у выставах, канферэнцыях, круглых сталах. Думаю, што перспектыўным кірункам нашай працы стане развіццё супрацоўніцтва навукоўцаў-філолагаў і пісьменнікаў магілёўскага аддзялення, як у актывізацыі літаратурнай крытыкі, так і ў павышэнні якасці нашых літаратурных твораў.